што вядома пра гэтыя пэўныя прапановы ЗША ў адрас Беларусі? Акрамя таго, каб ён выпусціў усіх палітвязняў уже наконец. Ці ёсць нешта яшчэ? Не, я думаю, что мы про гэта не павінны ведаць. У цэлым усе перамовы вядуцца ў вельмі закрытым такім герметычным фармаце. Робіцца гэта адмыслова для того, каб не ствараць нейкіх рызыковых сітуацый, якія могуць нашкодзіць самому працэсу, могуць яго знесці ў каляіну, і таму мы толькі даведваемся пра вынікі гэтых перамоваў. Я думаю, што вельмі многія прапановы, якімі абменьваюцца бакі, яны могуць і не рэалізоўвацца. І ў гэтым сэнс таксама закрытасці гэтых перамоў, каб не выглядала так, што гэты перамоўны трэк ён не паспяховы. То бок ёсць шмат працоўных варыянтаў, ёсць шмат працоўных прапаноў, некаторыя з іх становяцца рэальнасцю, некаторыя не. Тое, што мне вядома, як пачыналіся перамовы, з якіх тэмп пачыналіся перамовы 2 гады таму, мы сёння вельмі далёка адышлі ад тых фарматаў, ад тых дамоўленасцяў. Вельмі шмат што памянялася у параўнанні з тым бачаннем, якое было на пачатку гэтых перамоваў. А што кардынальна змянілася? Цікава, што было тады і што зараз, калі так акрэсліць 2 сказамі? Па-першае, амбіцыі. Тое, што хацелася б, канешне, каб людзі вызваляліся нашмат хутчэй, і што тыя санкцыі, якія здымаліся, яны таксама выглядалі зусім па-іншаму. Зноў жа, не хацеў бы я тут заходзіць у нейкія дэталі, таму што гэта былі тыя працоўныя варыянты, якія абмяркоўваліся на пачатку, а тое, што сёння адбываецца, гэта ёсць рэальнасць. І тут няма сэнсу параўноўваць тое, чаго хацелася з тым, што насамрэч атрымалася. Слухайте, у Злучаных Штатах шмат што адбываецца. Тут вось толькі чэмпіянат свету па футболе завершыўся ў Злучаных Штатах. Вайна ЗША і Ізраіля з Іранам адбываецца. Ці сапраўды нейкія перамовы стухлі, сціхлі? Ці ёсць нейкая дынаміка? Таму што ў Злучаных Штатах... Ці да перамоваў? Вашынгтону. Ці да перамоваў. Не, насамрэч да перамоваў, канешне, і тое, што беларускае пытанне, канешне, не з'яўляецца топам у амерыканскай палітыцы, гэта відавочна, але ў гэтым можна сказаць, што і слабасць, але ў гэтым адначасова і сіла. Тое, што гэта не вымагае нейкіх звышнамаганняў ад самого Трампа, то бок не патрабуе яго непасрэднага ўдзелу кожны дзень, як, напрыклад, вайна, як, напрыклад, вось гэтыя выбары прамежкавыя, якія будуць праз некалькі месяцаў. То бок гэтая праца вядзецца на досыць высокім узроўні, але ўсё ж такі не на самым высокім палітычным узроўні, і гэта азначае, што працэс будзе працягвацца ў незалежнасці ад таго, што адбываецца там па самых топавых пытаннях. Зноў жа, гэта вайна ці там нейкія іншыя праблемы. Так што працэс ніколі не перарываўся. Вось тое, што мне вядома, за гэтыя 2 гады ён пачынаўся дыскрэтна, пасля ён стаў такім больш адкрытым і публічным у той момант, калі 2 бакі дасягнулі пэўнага ўзроўня ўзаемапаразумення і ўзаемнай, скажем так, упэўненасці ў тым, што вынікі ў гэтага працэса будуць. На сённяшні дзень я думаю, што гэты працэс ужо стаў на такую вельмі трывалую каляіну, і гэта тлумачыцца тым, што абодва бакі, і амерыканскі, і беларускі, зацікаўленыя ў тым, каб іх інвестыцыі ў гэты працэс працавалі. Трамп даў свае палітычныя даручэнні на самым высокім узроўні і зрабіў гэта публічна. Цяпер задача каманды Коула, якой кіруе Коул, дамагчыся гэтых вынікаў. Лукашенко таксама падпісаўся пад гэтым публічна. Таксама гэта пытанне яго палітычнай рэпутацыі, дамагчыся вынікаў у гэтым перамоўным працэсе. Так што я б сказаў, што на сённяшні дзень гэты працэс добра збудаваны, ён абаронены ад пэўных рызыкаў. Абодва бакі паказалі, што яны гатовы не зважаць на тыя рызыкі, якія могуць, ці там нейкія непрыемнасці, якія могуць узнікаць на тым ці іншым моманце. Я кажу тут пра сур'ёзныя рэчы. Гэта і знешнепалітычныя ініцыятывы Злучаных Штатаў, якія часам супярэчылі інтарэсам Лукашэнкі. Нагадаю пра Мадура, нагадаю пра Іран. Это все ж такі вельмі важныя саюзнікі для Лукашэнкі. Таксама і ўнутрыпалітычная сітуацыя ў Беларусі застаецца вельмі складанай.
сэнсе правоў чалавека. Таксама Лукашенко робіць вельмі шмат такіх дзеянняў, якія, скажем так, заслугоўваюць толькі негатыўныя ацэнкі, і тым не менш Злучаныя Штаты не адступаюць ад свайго, яны працягваюць размаўляць з Лукашэнкам, не зважаючы вось на гэтыя рызыковыя моманты. Байпрасвет выпусціў 2 тамы кнігі «Патаемная спадчына». Гэта казкі пра беларускіх жанчын, без якіх нашу гісторыю проста немагчыма ўявіць. 12 гісторый, там Софья Гальшанская, Эмілія Плятар, цётка Геніуш Ларыса, Марія Калесікава там ёсць таксама, Алена Аладова і іншыя. А ведаеш, хто напісаў казачку пра Алену Аладову? Ведаеш? Я ведаю. Марынчкова ж напісала, вось. Таму не проста рэкламная інтэграцыя, амаль сямейная рэкамендацыя вам. Это гісторыя пра тое, як перадаваць дзецям беларускую мову, гісторыю. Не праз нудны падручнік, а праз казку, праз прыгожыя ілюстрацыі. Я таксама пагартаў тут. Моцныя гераіні. Гэта ж таксама вельмі істотна. Вось, набыць гэтыя цудоўныя кніжкі можна на Кірмаш, kirma.sh. Спасылачку даем у апісанні, каментах. Ёсць першы том, ёсць другі том. Можна купіць амаль 2 тамы разам. Вось, а па прамакодзе YouTube Buy будзе зніжка 5% до канца мая на увесь заказ. Як вы лічыце, беларускі калій праз Польшчу? Ці можа гэта быць адным з прадметаў перамоваў паміж бакамі Вашынгтон-Мінск? Як не дзіўна, Канстантин, вам падалося, я калі не ўзгадваў, але тым не менш тэма, якая ў нас усіх вельмі хвалюе. Вядома, што гэта тое, што цікавіць Мінск у значнай ступені. Я б не сказаў, што гэта самая галоўная тэма для іх. Але тым не менш, калі казаць пра магчымыя варыянты паставак беларускага калія, то так Польшча разглядалася як адзін з варыянтаў. Прынамсі, вы ведаеце, што Джон Коул накіроўваў такі ліст МЗСам некалькіх краін, у тым ліку і Польшчы. Я думаю, што лагістычна гэта будзе не самы просты варыянт, з улікам таго, што у нас все ж такі розныя стандарты чыгуначных каляін. Гэта будзе ствараць пэўныя незручнасці і рабіць больш дарагім транзіт праз Польшчу. Аптымальным застаецца менавіта Літва, паколькі там і тэрмінал ужо падрыхтаваны, ён гатовы да гэтай працы, у адрозненні, напрыклад, ад Латвіі, якая да гэта не да канца гатовая. І Украіна, якая магла быць вельмі такім цікавым, элегантным варыянтам паставак беларускага калію для амерыканцаў. Напрыклад, яна на сённяшні дзень таксама выглядае, што яна не з'яўляецца рэалістычнай. Украінскі бок на гэта не адрэагаваў пастаноўча. А Польшча, я думаю, што пакуль што не гатовая да гэтага, і гэта тлумачыцца і палітычнымі умовамі, і тэхналагічнымі умовамі, якія мы ведаем на сённяшні дзень. Ведаеце, спадар Валер, вось мы толькі што слухалі Рыбакова, які кажа, у нас там все добра, мы займаемся, все працуе, ёсць кантакты. Вы к нам прыходзіце, кажаце, все працуе добра, ёсць кантакты. Можа, Злучаныя Штаты, яны такія, наўпрост вежлівыя людзі, дыпламатычныя, нейк сваі там мэты дасягваюць, а мы тут збоку прыпёку. Вось вы не так даўно былі ў Вашынгтоне. Што там кажуць пра кантакты з ЗША з афіцыйнай Беларусію? Што для іх гэта? Для іх гэта тое самае, што насамрэч прагаворвае і Рыбакоў. Я бы тут шмат адрозненняў не знайшоў. Так, яны разумеюць, што ў Беларусі кепская сітуацыя з правамі чалавека. Так, яны ведаюць, што ёсць значная залежнасць Беларусі ад Расіі, але яны вось менавіта гэты аспект узаемаадносінаў Беларусі з іншымі краінамі яны пад увагу не бяруць. Для іх гэта не з'яўляецца тэмай для абмеркаванняў, і я тут адзначу, што і амерыканскі, і беларускі бок заўсёды вельмі актыўна пра гэта сігналізуюць. Мы тут не дзеля таго, каб абмяркоўваць адносіны Беларусі з Масквой. Гэта асобная тэма, мы яе не закранаем, нам цікава толькі тое, што адбываецца вось у рамках нашага рамоўнага трэку. Ён афіцыйна, публічна, ён выбудаваны вакол тэмы вызвалення палітвязняў беларускіх, і то бок гэта намаганне абодвух бакоў, як дасягнуць кампраміса.
у гэтым пытанні. Тут немагчыма прыйсці да стола, па-першае, з такімі агрэсіўнымі камунікацыямі. Мы бачым, што Злучаныя Штаты ўжо давно сцішылі тон крытыкі на адрас Мінска. І другое, немагчыма прыйсці да стола перамоваў з пустымі рукамі. Трэба з чымсьці прыходзіць, і ў гэтым сэнсе у Злучаных Штатаў назапашаны досыць немалы запас санкцый. Это тое, з чым яны прыходзяць дзеля таго, каб дамагчыся ад беларускага боку саступак у сэнсе вызвалення палітвязняў. Але ёсць і іншыя тэмы, якія застаюцца нібыта як бы задушкамі, але тым не менш важныя для двухбаковых адносінах. Гэта аднаўленне працы амбасады Злучаных Штатаў у Беларусі. Тут адзначу, што беларуская амбасада ў Вашынгтоне працягла працаваць усе гэтыя гады. Таксама нагадаю, што ў 22-м годзе амерыканская амбасада была эвакуаваная, вывезены ўсе дыпламаты з Беларусі напярэдадні вайны, і ад таго часу фактычна ніводнага амерыканскага дыпламата ў Беларусі няма. Яшчэ горш, нагадаю, што ад 2008 года у Беларусі і ў Вашынгтоне няма амбасадараў адпаведных краін, а гэта заўсёды кепска гаворыць пра тыя адносіны, пра ўзровень адносінаў паміж бакамі, калі няма амбасадараў. І ў прынцыпе, калі я ацэньваю гэту сітуацыю за апошнія ўжо амаль 20 гадоў у адносінах паміж Беларусю і Злучанымі Штатамі, то такі ўзровень дыпламатычных адносінаў, ён проста недапушчальны, ён несправядлівы. Гэта больш уласціва для адносінаў паміж краінамі, якія варагуюць, паміж народамі, якія з'яўляюцца ворагамі, дзяржавамі, якія спрабуюць адно аднаго знішчыць. Ад 22-го года нават украінская амбасада працуе ў Беларусі, і яны насамрэч робяць вельмі важную працу менавіта на консульскім напрамку, дапамагаюць украінцам вяртацца ў сваю краіну з Расіі, ці забяспечваюць нейкія іншыя аперацыі ў інтарэсах украінскага народа і украінскай дзяржавы. І ў гэтым сэнсе тое, што ў Беларусі не па-ранейшаму закрытая амерыканская амбасада, это проста ганебна, это трэба абавязкова вырашаць. Але калі адсунуцца трохі далей ад вось менавіта сённяшняга моманта, які забірае у нас вельмі шмат увагі, мы шмат аналізуем дэталі гэтага працэсу, то мне такое адчуванне, што насамрэч амерыканцы аднавілі тую палітыку, ці спрабуюць аднавіць на сённяшні дзень тую палітыку, якая існавала па Беларусі да 2020 года. Калі вы памятаеце, то гэта было такое значнае пацяпленне ў адносінах, было шмат візітаў у Беларусь, публічных візітаў. Гэта быў Пампео, гэта быў дзяржсакратар тады, гэта быў і дарадца па нацыянальнай бяспекі Джон Болтон, былі і іншыя візіты з Пентагона, і з іншых крыніцаў. І то гэта перапынілася ў 2020 годзе, і вось некалькі гадоў Злучаныя Штаты спрабавалі ісці па новым трэку, які быў для іх нечаканы, скажем так. Яны не чакалі, што ў 2020 годзе будуць такі выбух народнай энергіі, будзе такое сур'ёзнае супрацьстаянне паміж народам і дзяржавай, але зараз такое адчуванне, што яны проста аднаўляюць то, што рабілася раней. Тую палітыку, той падыход, трохі іншая павестка, і так, канешне, прыходзіцца рабіць гэта, скажем, зніжэй за плінтус. Ўсё ж такі адносіны гэта пайшлі значна ўніз і патанулі вось у гэтых праблемных момантах, але тым не менш на сённяшні дзень яны спрабуюць аднавіць тое, што было да 2020 года. Спадар Валер, мне падалося, што вы калі казалі пра аднаўленне працы консульства, пасольства ў Злучаных Штатах, што гэта неяк пра... Што гэта неяк, мне падалося, што вас бы гэта задавальніла неяк, што вы не супраць гэтага. А ці гэта не легітымізацыя рэжыму Лукашэнкі, калі вяртаецца вось зараз амбасада Злучаных Штатаў у Менск? Не, конечно, я выступаю толькі за гэта, каб гэтая амбасада аднавіла сваю дзейнасць як мага хутчэй, каб у Беларусі была нармальная, працаздольная, паўнафарматная дзейнасць амерыканскай амбасады, дзе амерыканскія прафесіяналы мелі магчымасць і адсочваць сітуацыю ў нашай краіне, мелі магчымасць камунікаваць з рознымі слаямі, не толькі з афіцыйнымі, але таксама і з грамадскімі
слоямі насельніцтва, і з бізнесам, і з грамадскімі структурамі і гэтак далей. То бок вельмі важна, каб вось гэтае дыпламатычнае поле, на якім на сённяшні дзень дамінуюць расіяне, іранцы ці кітайцы, каб яно ж таки было ўраўнаважана нармальнай прысутнасцю, нармальнай паўнафарматнай дзейнасцю і заходніх дыпламатаў. Злучаныя Штаты ў гэтым сэнсе заўсёды былі такім цэнтрам гравітацыі у Беларусі, навокал якіх выбудоўваліся дзеянні заходніх краін. Гэта на сённяшні дзень недастаткова, не хапае, проста ён не існуе гэтай прысутнасці. Вядома, што амерыканскія дыпламаты, які базуюцца ў Вільнюсе, яны час ад часу прыязджаюць у такія інспекцыйныя паездкі ў Беларусь досыць рэгулярна, але тым не менш гэта не пастаянная прысутнасць. З пункту гледжання суверэнітэта Беларусі гэта тое, што просто немагчыма ад гэтага адысці. Калі мы адмаўляемся ад міжнароднай прысутнасці, ад міжнародных сувязяў, гэта аслабляе наш суверэнітэт. І наадварот, калі гэтая прысутнасць, дзейнасць замежных дыпламатаў у Беларусі ўзмацняецца, мы можам казаць пра тое, што суверэнітэт Беларусі ўсё ж таки паступова ўмацоўваецца. Таму так, я выступаю адназначна за тое, каб гэта здаралася як мага хутчэй. І я выступаю за тое, каб амерыканскі амбасадар вярнуўся ў Беларусь як мага хутчэй, зноў жа адлюстроўваючы адносіны паміж нашымі народамі, не толькі паміж нашымі дзяржавамі. Я думаю, што гэта канстанта, якая для нас больш каштоўная. Як беларусы і амерыканцы адносяцца адно да аднаго. Я думаю, што гэты ўзровень насамрэч заўсёды быў супердружалюбным. Нам трэба гэта шанаваць. Што тычыцца легітымнасці прызнання, непрызнання Лукашэнкі, то ўсё ж такі легітымнасць Лукашэнку і любому іншаму прэзідэнту надаюць менавіта людзі, якія галасуюць на выбарах, а ўжо задача ці пытанне да замежных партнёраў прызнаваць ці не прызнаваць вынікі гэтых выбараў як легітымныя. На сённяшні дзень тое, што амбасадары, напрыклад, Швейцарыі, ці Японіі, ці Паўднёвай Карэі, ці Венгрыі, ці Славакіі уручаюць даверчыя лісты Лукашэнку, ніяк не мяняе яго статус у вачах беларускага народа. Глядзіце, яны бяруць гэтыя ўсе, гэтых усіх людзей, якія стаяць з келькамі такого прасека побач з Лукашенка, абдымаюцца з ім, і, канешне, для беларусаў унутры краіны гэта выглядае, як быццам гэтыя краіны падтрымліваюць Лукашэнку. Яны могуць унутры не падтрымліваць, але гэта выглядае, і яны падаюць гэта па ўсіх нацыянальным тэлебачанні, як быццам гэтыя краіны падтрымліваюць. Гэта мы на сваім звычайным раніцы на максімум 20 000 чалавек будзем распаўсюджваць інфармацыю, што не, гэтыя краіны не падтрымліваюць насамрэч. Не максімум 50. 50, добра, але ж гэта не нацыянальнае тэлебачанне, па якім у прамым этэры паказваюць гэтых усіх новых паслоў. І калі з'явіцца такая навіна, я себе намагаюся ўявіць, з'яўляецца навіна. Амбасада Злучаных Штатаў вяртаецца ў Менск. Где тут не легітымізацыя рэжыму Лукашэнкі? Як гэта можа быць адно без іншага? Не разумею. Я думаю, што за апошнія 6 гадоў склалася сітуацыя, калі многія ў апазіцыйным асяроддзі і эксперты, і палітыкі, і нашы партнёры на захадзе, для іх Лукашенко стаў значна большым, чым сама Беларусь. Ёсць такі просто непрапорцыйны фокус на яго фігуры, на яго палітыцы, дакладней сказаць, на яго фігуры асабістай. І ўсё робіцца дзеля таго, каб яго абмежаваць, каб яго абставіць нейкімі бар'ерамі, флажкамі і гэтак далей, не заўважаючы, што гэтыя бар'еры, флажкі, абмежаванні, санкцыі, ўсё астатняе, яно ўплывае таксама і на Беларусь, уплывае не толькі на эканамічныя умовы ў самой краіне, але таксама і на ўспрыняцце Беларусі на міжнароднай арэне. А гэта таксама такая катэгорыя, такое вымярэнне, якое здаецца абстрактным, але тым не менш яно важнае і у тым, як успрымаецца наша краіна. Ці яна успрымаецца як суверэнная, як сапраўдны суб'ект міжнароднага права, ці ўсё ж такі яна з'яўляецца падначаленай Расіі. Гэта таксама будзе вызначаць, як будуць ставіцца да магчымых пагроз да нашай краіны іншыя дзяржавы, ці яны будуць падтрымліваць суверэнітэт, незалежнасць і тэрытарыяльную цэласнасць нашай краіны. Я ўсё ж такі на сённяшні дзень, это маё асабістае перакананне і рашэнне, што
я буду больш думаць пра Беларусь, я буду менш думаць пра Лукашенко, я буду дзейнічаць у інтарэсах самой краіны і менш фокусавацца на самой фігуры Лукашенко, які з'яўляецца все ж таки даволі часовай фігурай, ну, по вызначэнню. Дзяржава — это канстанта, кіраўнікі — гэта часовыя фігуры, якія прыходзяць, сыходзяць па розных прычынах. Хтосьці застаецца даўжэй, хтосьці, у кагосьці это кіраванне яно больш эфектыўнае і на карысць краіне, але тым не менш я не стаў фокусаваць і траціць свой час менавіта на ацэнку Лукашенко, якого мы все вельмі добра ведаем. Я кажу пра тое, што для нас важна на сённяшні дзень захаваць нашу краіну і рабіць усё дзеля таго, каб умацаваць гэты суверэнітэт, каб упэўніцца ў тым, што пасля сыходу Лукашэнкі мы захаваем краіну, з якой мы будзем ужо думаць, што рабіць далей, якая гэта будзе дэмакратыя, куды яна пойдзе там у геапалітычным ці не геапалітычным сэнсе. Ну, па сутнасці, калі пагоршыць, ну, гэта як у расійскай, узгубіць гэтую сітуацыю рытарычна, то гэта суверэнітэт Беларусі ад Расіі у абмен на легітымнасць Лукі. Ну, вось пакуль ён яшчэ жывы. Ну, там колькі там 5-10 год, ну... 10. Ну, 10. Ведаеце, я б таксама не стаў зводзіць Беларусь... Не, ну гэта калі вось такое пагаршэнне сітуацыі, вось это упрасціць наўпрост. Вось, ведаеце, за апошнія месяцы, асабліва калі быў гэты ўсплеск негатыўнай рыторыкі, эскалацыйнай рыторыкі, пагрозлівай часам рыторыкі з боку Кіева на адрас Беларусі, то было такое сэнсаванне, такое разуменне, што Лукашенко насамрэч цяпер баіцца ўсіх, усе краіны, якія его акружаюць. Его не задалося на кого абаперціся. Гэта быў не толькі Захад, гэта быў не толькі Расія, а цяпер ужо Украіна, якую ён баіцца. І фактычна Лукашенко быў аточаны з усіх бакоў ворагамі, на якіх усіх ён па-свойму баіцца. Ці гэта добрая сітуацыя для Лукашэнкі? Вельмі кепская. Ці гэта добрая сітуацыя для Беларусі? Суперкепская. Таму што гэта можа прывесці да ваеннага канфлікту не толькі з Захадам умоўным, хаця Захад мы разумеем, што яму гэта 100 гадоў не патрэбная. Ёсць пагроза з боку Расіі, яна будзе заўсёды, латэнтная такая пагроза, бо Расія — это імперія. Але цяпер ёсць яшчэ і Украіна, якая паверыла ў свае сілы, якая гатовая таксама пагражаць нашай краіне. І мы разумеем, што Украіна не настолькі зацікаўлена ў пытаннях правоў чалавека, дэмакратыі Беларусі. Яе цікавіць пытанне нацыянальнай бяспекі, сваёй бяспекі, свае інтарэсы. Ці можам мы ў гэтай сітуацыі казаць выключна пра тое, што ёсць двумернае такое разуменне пытанні пагрозы для Беларусі, што это толькі з усходу. Не, гэтыя пагрозы могуць быць рознымі. І таксама вяртаючыся да пытання амбасадараў, вось літаральна днямі я чытаў інфармацыю пра польска-расійскія адносіны, і не так даўно ў Варшаву прыехаў новы расійскі амбасадар, які выконвае свае функцыі менавіта на самым высокім дыпламатычным узроўні. Адпаведная сітуацыя у Москве, дзе працуе польскі амбасадар. І чаму атрымліваецца так, што краіна рэальны агрэсар, якая стварыла столькі праблем, столькі гора для ўсіх у нашым рэгіёне, яна можа заслугоўваць такіх адносінаў, а тым часам мы часам адмыслова, часам мэтанакіравана і часам вельмі акцэнтавана мы гаворым пра тое, што не, Беларусь не заслугоўвае увагі, не заслугоўвае прысутнасці паўнавартаснай, нармальнай, якая ўмацоўвае наш суверэнітэт. Зноў жа, сённяшняя сітуацыя часовая. Нам трэба яе перажыць, і трэба яе перажыць з найменшымі стратамі. Ведаеце, на прыкладзе Варшавы, так, амбасада тут працуе амбасадар, але ў той самы час і Радослав Сікорскі, гэта міністр замежных спраў, і прэзідэнт Навроцкі, і прэм'ер-міністр Туск, яны ўсе сустракаюцца, напрыклад, з Гары Каспаравым, які з'яўляецца, амаль, напэўна, галоўным прадстаўніком расійскай апазіцыі. Такой здаровы сэнс там ёсць у Каспарова, так? І яны ўсе сустракаюцца, і яны разумеюць адно аднаго. То бок, каб Трамп сустрэўся з Ціхановскай, паразмаўляў бы і паціснуў бы ёй руку, ну тады, калі ласка, тады мы разумеем, гэта шматвектарнасці, гэта такая. Але калі дэмакратычных сілаў не існуе, калі нас няма, нас же няма, ну, нас, беларусаў, колькі там, 500 000, мільён, нас няма. Мы не палякі, нас ніхто не прадстаўляе, нікому мы не цікавыя. Ён толькі... Вось і ўся розніца паміж Варшавай і там Беларусю, так? Ну, Варшавай і в даным выпадку Вашынгтонам.
Таму што палякі яны разумеюць, дзе дабро, дзе зло. Ну так, працаваць амбасадар можа і павінен, але давайте працаваць менавіта, давайте пакажам, на якім мы баку, і Варшава гэта вельмі так, відавочна паказвае. Вашынгтон толькі з Лукой. Ёсць іншыя адрозненні, конечно, і тым больш, што ў Вашынгтоне ўсё ж такі сустракаецца з прадстаўнікамі дэмакратычнага руху і беларускай дыяспары, і з прадстаўнікамі офіса Святланы Ціханаўскай. Але не Туск, не Навроцкі і не Сікорскі. Гэта топчыкі, так? Гэта міністр замежных спраў Сікорскі, гэта прэм'ер-міністр Туск, і гэта прэзідэнт Навроцкі. Тое, што з Ціханаўскай сустракаюцца там хтось, я не ведаю хто, на якім узроўню, але ўсё ж таки мы не бачылі ні Трампа за адным з ёй сталом, ні міністра замежных спраў Госдеп Рубіо, так? Такога ўзроўню не было. Тут я у чымсьці пагаджуся, хаця мы все разумеем, што Трамп вельмі асаблівы палітык, ён у сваёй уласнай катэгорыі, такіх іншых няма. І тое, як ён праводзіць сваю палітыку, яно моцна адрозніваецца ад іншых. Ён фактычна ніколі не сустракаецца з грамадскімі актывістамі ці праваабаронцамі. Для яго это проста ўсё нецікава. Ён аддае свой час сустрэчам з бізнесменамі, з палітыкамі высокага палёты з топавымі бізнесменамі ў свеце. Яго ёсць свае інтарэсы, якія заходзяць далёка за межы яго менавіта прэзідэнцтва. Але калі мы параўноўваем тое, што, скажам, Святлана Ціханаўская сустракаецца з топавымі польскімі палітыкамі, якія могуць прымаць пэўныя рашэнні, і тое, што яна не сустракаецца з амерыканскімі, прынамсі, могуць быць нейкія кантакты ці не могуць быць. Мяне цікавіць пытанне вынікаў гэтых сустрэч. Можна сустракацца хоць кожны дзень і кожны тыдзень з найвышэйшым кіраўніцтвам Польшчы. Пытанне ў тым, якія вынікі у гэта ёсць для беларускага грамадства у самой краіне. Найперш мы пра гэта павінны дбаць, што ў Беларусі, у нашай краіне, што можна зрабіць для беларускай грамады за межамі Беларусі. Это значныя лічбы людзей, сотні тысяч толькі ў Польшчы. І тут пытанне вынікаў. Мне цікавіць тое, што калі Трамп не сустракаецца, напрыклад, з Ціханаўскай, мне это меншая праблема, чым тыя дасягненні, якія былі зробленыя Трампам за апошнія 1,5 гады. То бок, это сотні вызваленых людзей і перспектыва таго, што значна больш людзей можа выйсці. Ці я лічу, што гэта, скажем так, адэкватная цана таму, што не сустракаецца з Ціханаўскай, што выходзяць людзі. Я лічу, што гэта адэкватная цана, і на гэта можна ісці. Не сустракайся, але калі ад гэтага будзе вынік, то гэта, скажем так, прымальная камбінацыя, прымальная раўнавага. Тое, што палякі сустракаюцца з Ціханаўскай, але пры гэтым няма вынікаў, я думаю, што тут штосьці ў гэтай камбінацыі не працуе менавіта для нашых інтарэсаў. Я кажу не пра палітычныя інтарэсы Святланы Ціханаўскай ці яе людзей, я кажу пра інтарэсы нас як краіны, як грамадства, як той супольнасці, якая на сённяшні дзень утварылася на тэрыторыі Польшчы, напрыклад. Але ж все ж таки Польша дае беларусам і ахову, і статус уцекача, а Злучаныя Штаты па палітычным матывам все ж таки не так працуюць. Мне падаецца, все ж таки ёсць карысць ад гэтых фотаздымкаў Святланы Ціханаўскай з лідарамі Польшчы. Не так все просто. Можна я адкажу на гэтае пытанне? Важны момант. Польшча ў гэтым выпадку кіруецца сваімі міжнароднымі абавязальніцтвамі, сваім нацыянальным заканадаўствам. У 2020 годзе, калі яны прымалі беларусаў на сваёй тэрыторыі, давалі ім прытулак, яны не кіраваліся запытам з офісу Святланы Ціханаўскай. Я магу пра гэта казаць таксама, тому што я той час быў там. Ёсць законы, якімі кіруюцца дзяржавы, і гэтыя законы у тым ліку абавязвалі Польшчу дзейнічаць тым ці іншым чынам. У тым ліку прымаць беларусаў, ствараць для іх неабходныя умовы. То бок, у першую чаргу яны кіруюцца законам, не палітычным запытам з боку пэўных апазіцыйных палітыкаў. Давайте таксама будзем тут вельмі дакладна вызначаць першапрычыну тых ці іншых рашэнняў з боку Польшчы. Я ў гэтым сэнсе не хочу ніякім чынам абясцэніць
тую працу, якая вядзецца беларускім грамадствам ці асобнымі палітыкамі, але я кажу пра тое, што самыя палякі прымаюць рашэнні і будуць далей прымаць гэтыя рашэнні, сыходзячы з правовых нормаў заканадаўства, якое на сённяшні дзень склалася у Польшчы. Ці можна было б рабіць больш? Мы ўсе ведаем, што можна было б рабіць значна больш у плане і міжнароднай абароны ці легалізацыі для беларусаў. Тут праблем вельмі шмат, якія насамрэч не вырашаюцца. Я ведаю, чаму яны не вырашаюцца. Але калі параўноўвацца з Злучанымі Штатамі, то насамрэч, Марына, мы бачым, што ёсць пэўныя падабенствы. Калі і ў Злучаных Штатах, і ў Польшчы стала расці колькасць адмоў на заявкі беларусаў на атрыманне міжнароднага прытулку, палітычнага прытулку у адпаведных краінах. Розныя прычыны, магчыма, і розныя падыходы да міграцыйнай тэматыкі і ў Злучаных Штатах, і ў Польшчы, але тым не менш гэта тое, што можна працаваць. Можна і ў Злучаных Штатах гэтае пытанне ставіць перад амерыканскай адміністрацыяй, маючы тыя кантакты, якія ў нас ёсць. І тое, што можа рабіць Святлана Ціхановская у Польшчы, ўсё ж такі ў яе самы высокі доступ гэтай дзверы адчыненай кожны дзень. Мне здаецца, што гэтая праца ў пэўным сэнсе стала такой другаснай, не ў фокусе увагі, і мы бачым тую сітуацыю, якую бачым. Ну і напрыканцы так хуценька я хацеў бы заўважыць, што у Дональда Трампа даволі такія цікавыя, так назовем, стасункі з рознымі дыктатарамі ці паўдыктатарамі свету. Напрыклад, вось мы памятаем, паўгады таму вось такое фото было, это спадар Мадура яго вядуць у Злучаных Штатах уже. А яшчэ было вось такое фото, напрыклад. Это такі самы Мадура, толькі азербайджанскі, і вось ён за тым сталом з Дональдом Трампам у Белым доме. А вось такое фото, ці дачакаемся мы вось такого здымку? Все ж таки, як вы лічыце? Гэта тут таблічка фейк, фальшыўка зробленая ў Польшчы. Это не сарказм, фейк. Ну, няма ў мяне таблічка фейк. Гэта штучны інтэлект, ясна. Так, сапраўды, я думаю, што гэта цалкам рэалістычна. Гэта з боку амерыканскай адміністрацыі ёсць такая гатоўнасць. Тое, што для нас казалось абсалютна немагчымым уявіць сабе, што Лукашенко сустрэнецца з амерыканскім прэзідэнтам, што тым больш ён сустрэнецца на тэрыторыі амерыканскага прэзідэнта. Я не кажу тут пра міжнародныя форумы, там, допустим, там Генасамблея Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, то бок это ўсё ж такі нейтральная пляцоўка, дзе шмат праходзіць такіх сустрэч. А каб гэта здарылася на амерыканскай тэрыторыі, гэта ці Мар-а-Лаго, як бы асабістая рэзідэнцыя Трампа, ці ў Белым доме, у гэта цяжка паверыць. Але тым не менш мы разумеем, што гэта досыць блізка. У пэўным сэнсе гэта залежыць ад самога Мінска, ці здольныя яны будуць паводзіць сябе адэкватна і рабіць станоўчыя крокі, якія будуць не проста сітуатыўнымі, проста адказваць на пэўную праблему, то бок выпускаць палізняволеных, але таксама працаваць над сістэмнымі рашэннямі, каб у Беларусі спыніўся пераслед па палітычных прычынах, крымінальны пераслед. Гэта тое, што на сённяшні дзень з'яўляецца генератарам гэтых лічбаў палізняволеных. І я думаю, што калі Мінск будзе сябе паводзіць адпаведным чынам, паслядоўна ісці ў гэты бок, то такая сустрэча магчымая. Але тут я таксама хацеў бы адысці трохі ад асобы самога Трампа. Усе тыя людзі, магчыма, за выключэннем Мадура, але усе тыя дыктатары, пра якіх мы сёння ведаем і з якіх пасмехаемся, там, што яны сябры Лукашэнку і Трампу такія самыя сябры, яны таксама сустракаюцца і з еўрапейскімі палітыкамі высокага ўзроўню, і з прэзідэнткай Еўрапейскай камісіі, з прэзідэнтамі вядучых краін Германіі, Францыі, далей і так далей. У іх усіх ёсць свае прагматычныя інтарэсы, і яны не саромеюцца прыходзіць з гэтымі інтарэсамі ці прылятаць у Баку, ці ў Пекін, ці ў іншыя краіны. Яны таксама не саромеюцца прымаць гэтых людзей у сябе. І настолькі, наколькі я таксама думаю, што я падзяляю з вамі тыя самыя ацэнкі і каштоўнасці ў сэнсе правоў чалавека і свабод,
Але ўсё ж такі мяне насамрэч закранае даволі моцна і глыбока тое, што Беларусь зноў становіцца, скажем так, такім пэўным ізгоем у гэтай кампаніі, бо, ну, адпаведна, беларускія інтарэсы не ўлічваюцца, беларускі суверэнітэт не ўмацоўваецца, калі нас засоўваюць там у самы дальні куток. То бок гэта такая размова пра двайныя стандарты, яна ўжо даволі збітая, яна мала каму цікавая. Але калі пачынаеш прыглядацца, то Беларусь становіцца такой мяккай мішэнню для многіх палітычных ініцыятыў, такая груша для біцця, таму што яе лёгка біць, яе проста і лёгка біць, бо Лукашэнкі не засталося шмат саюзнікаў па яго ўласнай віне, то, што ён сапсаваў адносіны з многімі. Напрыклад, вось некалькі тыдняў таму, 1,5 тыдні таму было рашэнне Еўрапейскага звяза аб увядзенні санкцый супраць Беларусі, у тым ліку супраць нафтапрацоўчых прадпрыемстваў, за тое, што Беларусь пастаўляе паліва ў Расію. Гэта абгрунтавана, у пэўным сэнсе абгрунтавана, хаця цяжка падзяліць, гэтае паліва ідзе на ваенныя мэты ці на грамадзянскія мэты. З іншага боку, такія самыя пастаўкі робіць Казахстан, і ён не стаў аб'ектам гэтых санкцый. Робіць тое самае Індыя, і таксама не стала аб'ектам гэтых санкцый. Пытанне чаму? Я думаю, што такое самае простае тлумачэнне это тое, што даволі непроста дацягнуцца да Казахстана ці тым больш да Індыі, бо там вельмі значныя эканамічныя інтарэсы і не хочацца іх псаваць. Але затое можна надаваць в адным месцы Беларусі зноў, таму што за гэта нікому нічого не будзе. Тут зноў жа гэта мяккая мішень, якую можна карыстаць столькі, колькі захочаш. Тым больш, што мяне абсалютна прынцыпова не задавальняе, што зноў Беларусь і Расію кладуць у адзін кошык, іх разглядаюць у адным пакеце санкцый, хаця гэта прынцыпова розныя краіны з розным стаўленнем да вайны, з рознай ролю ў гэтай вайне. Але, нягледзячы на некалькі гадоў ужо спробаў аддзяліць Беларусь ад Расіі у разуменні гэтай вайны, і, ў прынцыпе, то, што мы розныя краіны, Еўрапейскі звяз працягвае па-ранейшаму нас ставіць у адну катэгорыю, уравніваючы нас у самых негатыўных праявах сённяшняй сітуацыі. Это абсолютно несправядліва, это контрпрадуктыўна, гэта вядзе да таго, што Беларусь асацыююць з Расіяй наўпрост, хаця гэта не адпавядае рэчаіснасці.